зеленая расцвела, а Юрий, святый покровитель скотины, привел нам весну. Сёння Юр'е дзень, калі зямелька ажывае, а чалавек кланяецца прыродзе за яе шчодрасць. Паклонімся зямлі за хлеб, сонцу за цяпло, маці прыродзе за жыццё. Вода з Юр'я святая, яна змывае сум, хваробу і зло. Хай наша хата будзе чыстай, як сэрца і душа беларускай жанчыны. Вось цяпер можна і гасцей заклікаць, і нашу моладзь сустракаць. Хлеб ад зямлі, малако ад скаціны, мёд ад пчол. Усё гэта дар Юр'я. Хай кожны, хто прыйшоў у гэту хату, нясе дабро. Частуйцеся, даражэнькія госці! На здароўе! Даражэнькія, а давайте правядзем абрад пляцення юр'еўскага вянка. Кажуць, хто спляце вінок на Юр'е, той будзе ўвесь год у здароўі.
песня. А вянок які цудоўны атрымаўся ў нас. Мы павінны яго павесіць на маладую бярозу. Сябры, а зараз мы з вами паспрабуем зрабіць загавар на шчасце. Чырвоны колер – колер жыцця. Хто завяжа чырвоную стужку, той увесь год будзе абаронены ад бяды. А хто загадае жаданне над вадою, тое абавязкова здзейсніцца. Юр'е, Юр'е, дай мне долю. Как была, як маці працавітай. Як дзяўчына прыгожай. А цяпер, нашы даражэнькія, дар для беларускай дзяўчыны. Прыміце з любоўю і цяплом вось гэтыя сімвалічныя падарункі. Беларуская жанчына, як берасце, што не ламаецца ў буру, як лён, што цвіце ў любую надзелю, як хлеб, што грэе ўсіх. Няхай Юр'е дастанецца ўсім вам добром. А цяпер усіх вас запрашаем піць чай.